Меланія Трамп абвяргае заявы Лукашэнкі. Уладзімір Зяленскі павіншаваў беларусам з днём волі на нашай роднай мове. А з Менску ў Мальдывы можна будзе даляцець скразным рэйсам. Пра гэтыя ды іншыя навіны чацвярга 26 сакавіка ў нашым кароткім выданні. Вітаю! Меланія Трамп зняпраўдзіла Лукашэнку, які заявіў, нібыта яна прасіла паразмаўляць з Пуціным наконт вывезеных украінскіх дзяцей. Пра гэта першая лэдзі распавяла ў інтэрв'ю Брайтбарт. Сцвярджэнне спадара Лукашэнкі пра тое, што я звярнулася да яго па дапамогу ў сувязі з высілкамі датычна ўз'яднання украінскіх і расійскіх дзяцей з іхнымі сем'ямі і лжывае і неабгрунтаванае. Раней узурпатар на сустрэчы з супрацоўнікамі медыяў апавядаў, што нібыта згадзіўся выканаць просьбу Меланіі Трамп, але папярэдзіў, што ў пытанні украінскіх дзяцей нібыта, цытата, не будзе угаворваць Пуціна. У Беларусі ёсць людзі, якія адсочваюць пагрозы з боку дзяржаўных органаў. Пра гэта падчас святкавання Дня волі ў Вільні заявіў Павел Севярынец. Гэтак палітык і былы палітвязень пракаментаваў паведамленне пра ранейшыя пагрозы следчага камітэту беларусам, якія адзначаюць нацыянальнае свята за мяжою. Гэтыя таварышы кінулі выклік цэламу народу. Больш таго, выклік партызанскаму народу, які мае шматсотгадовую гісторыю змагання. І тым самым таварышам з тых следчых камітэтаў трэба зразумець, што беларускі народ, партызанскі народ урэшце рэшт пераможа. Ёсць людзі, якія адсочваюць тых, хто пагражае беларусам, ідэнтыфікуе не толькі за мяжой, але і ў самой Беларусі. Напярэдадні сотні беларусаў выйшлі на святочнае шэсце ў Вільні. Агулам сёлета святкаванне ўгодкаў абвяшчэння незалежнасці БНР праходзіць цягам тыдня ў розных краінах свету. Гэтак у Варшаве марш запланаваны на суботу, а напярэдадні ў польскай сталіцы пастановою мэрыі ў колеры беларускага сцягу асвятлілі адзін з найбольш распазнавальных будынкаў – Палац культуры і навукі. Уладзімір Зяленскі павіншаваў беларусам з днём волі. Напярэдадні ў афіцыйным акаунце прэзідэнта Украіны ў соцсетцы X з'явіўся допіс на беларускай мове. Тое, што Лукашенка выбраў менавіта гэты дзень для паездкі ў Пхеньян, далей ад свайго народу і бліжэй да сваёй мары пра пажыццёвую сямейную ўладу, вельмі красамоўна сведчыць пра ягоныя намеры. Еўропа – гэта супольнасць вольных народаў. Тут не павінна быць месца спадчынным дыктатурам. Зычым волі беларускаму народу і дзякуем тым беларусам, якія стаяць побач з украінцамі ў абароне ад расейскай агрэсіі. Жыве Беларусь! Лукашенко заявіў, што КНДР чакае вялікая будучыня. Узурпатар адзначыў вялікую працавітасць і дысцыплінаванасць людзей у гэтай краіне. У Пхеньяне Лукашенко паказаў, што ягоны рэжым застаецца верным Расеі. Гэтаксама, як і ўлады КНДР. Пра гэта напярэдадні ў эфіры студыі Белсат заявіў кандыдат гістарычных навук Яўген Красулін. Так эксперт пракаментаваў той факт, што Лукашенка на просьбу Пуціна ўсклаў у Пхеньяне вянок у гонар загінулых у расійскай агрэсіі супраць Украіны. Гэта сігнал усяму свету, што Беларусь гэта ўсё ж такі пад Лукашэнкам і лукашэнкаўскі рэжым. Гэта неадымальная частка гэтага свету, гэтай палітыкі расійскай, якая цяпер ажыццяўляецца. Дарэчы, вельмі характэрна, што я прагледзеў сёння прэсу паўночна-карэйскую. І там, канешне, там у цэнтры фігура верхоўнага кіраўніка Кім Чен Іна, і у тым ліку напісана, што ён даслаў падзяку там Владзіміру Владзіміровичу, і у тым ліку ён падкрэсліў, што Карэя будзе вечна з Расеяй. І нішто яе не адарве ад гэтай Расіі. Той жа наратыў, тое ж пасланне, якое агучвае ўвесь час Лукашенка. Падаткавікі сур'ёзна ўзяліся за беларускія сэканд-хэнды ды выкрылі маштабныя схемы хавання прыбыткаў. Дзясяткі мільёнаў выручкі праходзілі без выкарыстання касавага абсталявання. У выніку толькі службовым асобам за махінацыі налічылі больш за 4 мільёны рублёў санкцыяў. Некаторыя кампаніі, не чакаючы судоў, добраахвотна вярнулі ў бюджэт 2 мільёны рублёў, а яшчэ 4 дзясяткі суб'ектаў гаспадарання рыхтуюцца выплаціць каля 3 мільёнаў. Аднак пакуль адныя правяраюць уладальнікаў бізнесу, другія палююць за таннаю вопраткай. У Гомлі чарговы завоз у краму секонд-хенд ператварыўся ў сцэну з экшн-фільму. Натоўп пакупнікоў, сярод якіх пераважаюць падлеткі на школьных канікулах, літаральна ўрываецца ў залу, штурхаючы адну аднаго.
У Менску электробус выехаў на ходнік і збіў пакінутыя электрасамакаты. Незвычайнае здарэнне адбылося недалёка ад уваходу ў станцыю метро Грушаўка. Як вынікае з апублікаванага відэа, кіроўцы маршруту нумар 53 падчас гэтай сітуацыі за стырном не было. Паводле папярэдняй інфармацыі, у выніку інцыдэнту ніхто не пацярпеў. Жлобінскія пасажыры учора сталіся сведкамі небяспечнага інцыдэнту. Адзін з гарадскіх аўтобусаў аператару Гомель-Абл-Аўтатранс ператварыўся ў паходню проста падчас рэйсу. Аўтобус МАЗ 2018 года выпуску загарэўся сярод дня, а палове на 4-ю. Адметна, што гэтая мадэль лічыцца даволі сучаснаю, а пад яе капотам усталяваны нямецкі рухавік. Аднак нават еўрапейскія складнікі не збераглі машыну. Паводле папярэдніх звестак, прычынай вогненнага здарэння паслужыла банальная няспраўнасць электраправодкі. Вялікая вада прыйшла на Магілёўшчыну. У Хоцімскім раёне рака Бесяць выйшла з берагоў і заблакавала рух транспарту. Каля аграгарадку Боханы вада накрыла аўтамабільны мост і ўчастак грунтовай дарогі, што вядзе да суседняй вёскі Дуброўка. Узровень вады над палатном месцамі дасягае 15 сантыметраў, таму рух транспарту на гэтым участку цяпер афіцыйна забаронены. Зрэшты, мясцовыя жыхары не засталіся адрэзанымі ад цывілізацыі, да пасцелішчаў арганізаваныя аб'язныя шляхі. Падобная сітуацыя назіраецца і ў суседнім Мсціслаўскім раёне. Агулам, паводле прагнозаў Белгідрамету, паводка цяпер набірае абароты па ўсёй краіне, а рост узроўню вады фіксуецца ў поймах амаль усіх буйных рэк. У Берасці збіраюць грошы на выратаванне аленяў, якіх кінулі ў зоакутку, закрытым яшчэ летась 1 траўня. Жывёлінаў гатовыя прыняць у асяродку дом берасцейскага бусла, але ёсць адна ўмова – іх трэба выкупіць. Цана амаль 4000 рублёў за пару аленяў. Жывёліны знаходзяцца ў кутку жывой прыроды ў парку культуры і адпачынку. Каментатары ў сеціве задаюцца пытаннем, чаму для аленяў няма умоваў, але за іх патрабуюць выкуп, і ці не можна забраць іх паводле закону пра жорсткае абыходжанне з жывёлай. Мальдывы могуць зрабіцца значна бліжэй для беларускіх турыстаў. Як паведамляе Рэспубліканскі саюз турыстычных арганізацыяў, цяпер разглядаюць запуск скразных рэйсаў з Менску ў Мале. Плануецца, што палётная праграма стартуе ў жніўні і працягнецца як мінімум да лістапада. Калі пастанову прымуць, Мальдывы стануцца ўжо 5-м далёкамагістральным кірункам на мапе палётаў Белаве нароўні з Кітаем, Шры-Ланкай, В'етнамам і Таіландам. Цяпер нашыя суайчыннікі дабіраюцца да архіпелагу выключна з перасадкамі праз Маскву, Стамбул ці Дубай. Пры гэтым цікавасць да кірунку няўхільна расце. Паводле мальдыўскай памежнай службы, толькі за 2023 год выспы наведалі амаль 6000 беларусаў. Больш навінаў чакайце ад маіх калегаў у вечаровым эфіры Белсату. Заклікаю ставіць лайкі і пакідаць каментары пад гэтым выданнем у Ютюбе. Яны дапамагаюць нам пашыраць праўдзівую інфармацыю. Аднак дбайце пра ўласную лічбавую бяспеку, беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.